Добры дзень, паважаныя слухачы. У 2021 годзе спаўняецца 130 год з дня нараджэння беларускага паэта Максіма Багдановіча. Прапаную паслухаць вам верш «Панад белым пухам вішняў». Панад белым пухам вішняў быццам сіні аганёк, б'ецца, ўецца, шпаркі, лёгкі, сінякрылы матылёк. Навакол усё паветра ў струнах сонца залатых. Ён дрыжачымі крыламі звоніць ледзьве чутна ў іх, і льецца хваляй песня, ціхі, ясны гімн вясне. Ці не сэрца напявае, напявае яго мне, ці не вецер гэта звонкі тонкіх зёлках шапаціць, або мо сухі высокі ля ракі чарот шуміць. Не паняць таго ніколі, не разведаць, не спазнаць, не даюць мне думаць зыкі, што ляцяць, дрыжаць, звіняць. Песня рвецца і ліецца на раздольны, вольны свет, але хто яе пачуе? Можа, толькі сам паэт. Максім Багдановіч. «Маладыя гады». Маладыя гады, маладыя жаданні, ні жуды, ні нуды, толькі шчасце, кахання. Помніш толькі красу, мілы тварык дзявочы, залатую касу, сіняватыя вочы, цёмны сад, вінаград, цвет бяленькі вішнёвы і агністы пагляд, і гарачыя словы. Будзь жа век малады, поўны светлымі днямі, пралятайце гады залатымі агнямі. Дзякуй за ўвагу.